Збройныя сілы Украіны звольнілі 40% тэрыторыі, акупаванай Расіяй пасля 24 лютага 2022 году. Пра гэта паведаміў галоўнакамандуючы ЗСУ Валерый Залужны. Украінскае войска працягвае стрымліваць наступ ворага на лініі працягласцю 3786 кіламетраў. Актыўная лінія фронту пры гэтым складае 1500 кіламетраў. Працягваем наш інфармацыйны вечар на Белсаце. Заклікаю падпісвацца на наш YouTube-канал, калі гэта бяспечна для вас, ставіць упадабанні і каментаваць. З вами Ігор Кулей. У наступную гадзіну мы распавядзем. У нашым выданні далі адсвяткаваць Новы год, а зараз паставяць пад ружо. Ці рэжым закрые беларускія межы і пачне мабілізацыю. Ці можна прыспешыць вызваленне палітвязняў? Меркаванні падзеленыя. Дадзім голас абодвум бакам у гэтай справе. Свет развітваецца з пантыфікам Бенедыктам XVI. Пагаворым пра ягоную ролю ў гісторыі. Я лічу, што постаць Бенедыкта XVI мела вялікае для нас значэнне, асабліва яго заслуга ў тым, што менавіта пры ім быў прызначаны папскім нунцыем арцыбіскуп Гуджырочі, які вельмі шмат зрабіў для адраджэння беларускай культуры, спрыяў і менавіта Гуджырочі паспрыяў таму, што аднавіўся склад беларускіх біскупаў, не сталі больш маладыя. А пачнем наше выданне з тэмы, якая зараз моцна хвалюе беларусаў. Паводле інфармацыі высокапастаўленых украінскіх вайскоўцаў, 5 студзеня Расія і Беларусь маюць зачыніць межы і пачнецца мабілізацыя. Ніякіх удакладненняў да гэтай інфармацыі няма, таму ў дэталях паспрабуем разабрацца з вайсковым экспертам Іванам Ступаком. Добрый вечар. Да, добрый вечер, студия, вітаю вас. Спадар Іван, па-першае, ці вы падзяляеце гэтае меркаванне, што праз 3 дні будуць закрытыя межы? Мені важко сказати, чи саме буде 5 числа, чи це буде 10 числа, але вже в мережі є фотокадри роздрукованих цих повісток в Російській Федерації з чистими датами, однак тільки 2023 рік стоїть. Все. Тобто мобілізація може бути як і в лютому, так і в січні, так і навесні. Тому треба і очікувати. Важко сказати конкретну дату, але вона 100% буде. Украінскія высокапастаўленыя вайсковыя, калі кажуць пра тое, што будуць закрытыя межы, пачнецца мабілізацыя, не ўдакладняюць, ці яна пачнецца таксама ў Беларусі, ці толькі ў Расіі. Ёсць нейкія факты, якія абсведчылі пра тое, што ў Беларусі таксама можа пачацца нейкая мабілізацыя. Таму што падрыхтоўку да гэтай мабілізацыі мы бачылі. Ну, скажу вам так відверто, я поки що не бачу перспектив того, що в Білорусі буде мобілізація. Проте в Росії вона буде, а Республіка Білорусь продовжить свою функцію виконувати в якості бази. База логістична, де будуть годувати російських військових, де будуть лікувати російських військових, де вони будуть проводити своє бойове злагодження, російські ці чмобіки, частково мобілізовані особи на білоруських полігонах. Тобто влада Республіки Білорусь буде надавати повне всіляке сприяння російському військовому командуванню у тренуванні, у підготовці російських військових, які потім будуть використані на українському фронті. Не можу сказати зараз, чи наскільки висока вірогідність вторгнення в Україну з території Республіки Білорусь, проте вона, звісно, є, вона вище нуля, але однак наші військові постійно роблять так, щоб ця межа між Білоруссю та Україною, вона була просто непрохідною. Протитанкові міни, протипіхотні міни, їжі, різні загороджувальні елементи, пастки, дрони, які літають вздовж кордону, роблять, ну, не знаю, можливість вторгнення таку зненацька, дуже-дуже малоймовірну. Спадар Іван, мае калегі сёння размаўлялі з генерал-маёрам СБУ ў запасе Віктарам Ягуном. Ён таксама выказаўся наконт вось гэтай мабілізацыі, закрыцця межаў. Давайте паслухаем фрагмент ягонага выказвання і пазней працягнем з вами размову.
5 числа не будет объявления. 5 студеня не будзе абвешчаная мабілізацыя. 5 студеня закрыюць межы. А мабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі не спынялася. Указ прэзідэнта Расійскай Федэрацыі Пуціна дзейнічае да гэтага часу. Они будут закрыты для Межы россиян, будуць потому что закрытыя для расейцаў, пограничная бо памежная система сістэма Беларусі ды России Расіі и Беларуси аб'яднаная. объединена, І калі поэтому, расейцы паспрабуюць выехаць когда праз россияне Беларусь, попробуют, бо мяжы паміж выехать дзвюма через краінамі Беларусь, фактычна няма, потому ім что гэта фактически не границы ўдасца. Нет сформированных Няма сфармаваных падраздзяленняў, боевых, якія могуць бліжэйшымі месяцамі пагражаць Украіне з боку Беларусі. Таму небяспека застаецца небяспекай на тым узроўні, на якім яна і была. Мы адсочваем сітуацыю, але сказаць, што будзе хуткім часам наступ, не можам. І аб мабілізацыі ў Беларусі інфармацыі ў мяне няма. И по мобилизации Беларуси информации у меня нету. Спадар Іван, а навошта Расія ўвогуле праводзіць другую хвалю мабілізацыі? Па-першае, яны яшчэ не выкарысталі нават тыя рэзервы, якія вось сабралі гэтай першай мабілізацыі. Мы ведаем, што яны не кінутыя на фронт, шмат хто з іх застаецца ў нейкіх вучэбных цэнтрах, яшчэ недзе не даехаў да лініі фронту, і запас гэты вельмі вялікі, пра гэта кажуць таксама украінскія вайскоўцы. Другое, у Расіі былі вельмі вялікія праблемы з лагістыкай гэтай мабілізацыі. Мы бачылі гэтыя відэа, што іх не кармілі, не было дзе іх размясціць, што іх кудысьці там адсылалі, яны бунтавалі, зыходзілі з гэтых вайсковых частак. Калі столькі праблемаў, а той рэзерв папярэдні не выкарыстаны, навошта новая мабілізацыя? А тепер дивіться, цікаве, ви правильно зазначили, а де ж та перша хвиля мобілізації? А в мене ще питання йде наперед. Влітку Російська Федерація анонсувала, що вони збирають третій армійський корпус для війни в Україні. І в мене питання, а де ж той третій армійський корпус? Куди він подівався? І тоді, якщо росіяни кажуть, що в них втрати виключно десь 6 до 10 тисяч людей, то питання, а навіщо вам була перша хвиля мобілізації, якщо у вас так багато військових, якщо за вашими підрахунками ваша регулярна армія ще все знаходиться в Україні і воює. А навіщо вам друга хвиля мобілізації? І питання, а де перша хвиля мобілізації? Куди вони поділися? Ви чудово зазначили, що логістика першої хвилі мобілізації вона була вкрай низькою. І я вам можу сказати, що друга, третя хвилі, всі ці ось мобілізовані, вони будуть з заздрістю дивитися на першу хвилю і думати, ого, в них навіть є, наприклад, там автомат 1 на 2, а то ще й бронежилет у них є, ого, оце дуже козирна така мобілізація була. Тобто на другу, третю хвилю дійсно не буде вистачати. Зараз їх треба всіх одягнути, дати уніформу, автомат дати, боєкомплект дати, навчити. Навчити їх просто не встигають. Вони дійсно дуже активно гинуть на українському фронті. І от буквально на підтвердження цих слів, вчора вночі є таке місто Макеївка в Донецькій області, воно зараз окуповано, і туди був такий чіткий прильот з боку українських військових з використанням хаймарсів у ПТУ, профтехучилище, де розміщувалося за окремими даними, від 60 мобілізованих до 600 мобілізованих російських. І надзвичайно великі втрати. Російський сегмент інтернету просто вибухає в злобі такі, як так, як вони могли загинути. Тобто вони дійсно гинуть десятками, а то й сотнями. Дзякуй, мы паказвалі так гэтыя кадры, распавядалі таксама нашым гледачам пра гэты выпадак. Дзякуй вам за гэтую размову. Іван Ступак, вайсковы эксперт з Украіны, быў нашым госцем. Добрага вам вечара. А мы працягваем наше выданне і застаемся ва ўкраіне. Бахмут, што на Данеччыне, фактычна пераўтварыўся ў горад-прывід. Баі там не спыняюцца ўжо некалькі месяцаў. 90% мірных жыхароў пакінулі родны горад. У паселішчы дзеюць некалькі валанцёрскіх цэнтраў, там можна знайсці ежу, лекі, адзенне. Святла ў горадзе амаль няма, бо лініі забеспячэння перарэзаныя. Самае неабходнае туды дастаўляюць добраахвотнікі пад бесперапыннымі абстрэламі. Але Бахмут трымаецца і застаецца ўкраінскім. Без каментара. З
Божьей помощи, чтобы прожить. Мы не знаем, что будет через 5 минут. Сейчас стоим, а через 5 минут не знаем. І ще хочу подякувати всім волонтерам, тому що це все, незламність – це волонтери. Це повністю волонтери. Всі, неважливо з якої ми країни. І крыху навінаў з замежжа. Каля 50 тысяч жыхароў Нідерландаў паўдзельнічалі ў штогадовай навагодняй акцыі. На 142 пляжах краіны ахвотныя акунуліся ў паўночнае мора. Тэмпература вады была 7 градусаў, а паветра 11. Навагодняе купанне без каментара. Гэта было цудоўна, захапляльна. Было так холодно. Вельми холодно. Файна і холодна. Страх як холодно. Я тут з дачкой, зяцем і 2 унукамі, і яны дабраліся да вады. Гэта ашаламляльна. Але я подумала, ну не, бабуля вяртаецца. Як сказаў мой калега з Белсату, параўнанні з тым, што адбываецца ў Бахмуце, іншы свет. 3/4 апытаных літоўцаў адмоўна ставяцца да Беларусі. Сацыялагічнае даследаванне на замову літоўскай нацыянальнай тэлерадыёкампаніі прайшло з 17 лістапада да 2 снежня. Больш за 1000 апытаных грамадзянаў Літвы таксама выказалі сваё стаўленне да Польшчы, Нямецчыны, Украіны, Вялікай Брытаніі, Францыі, Расіі і Кітаю. Вельмі негатыўна ставяцца да нашай краіны 32% апытаных. Хутчэй негатыўна 43%. Вельмі станоўча да Беларусі ставяцца толькі 3%, а хутчэй станоўча 14% рэспандэнтаў. То бок кепскае стаўленне паказалі 75% апытаных літоўцаў. Часцей за іншых добрыя пачуцці да Беларусі выказвалі рэспандэнты з сярэдняй і няпоўнай адукацыяй, рабочыя і фермеры, этнічныя расейцы і палякі. У публікацыі літоўскай нацыянальнай тэлерадыёкампаніі адзначана, што літоўскія палякі – адзіная група рэспандэнтаў, якая ацэньвае Беларусь станоўча. 53% з іх выбралі менавіта такія варыянты адказаў. У параўнанні з вынікамі аналагічнага леташняга апытання колькасць пазітыву літоўцаў у дачыненні Беларусі зменшылася на 1% пункт. Антырэйтынг у літоўскіх жыхароў узначальвае Расія, а лепш за ўсіх літоўцы ставяцца да Польшчы. Ніна Багінская з бел-чырвона-белым сцягам – адзін з сімвалаў беларускага супраціву. Рэжым Лукашэнкі адабраў яе лецішча за шматлікія штрафы, якія спадарня Ніна прынцыпова не плаціць. У залік штрафаў адбіраюць і частку ейнай пенсіі. Але нават у такіх умовах спадарня Ніна шые новыя сцягі замест адабраных сілавікамі і ладзіць свае самотныя акцыі. А ў эфіры нашай праграмы «Беларус беларусу» прасіла пра дапамогу не для сябе, а пра калядныя падарункі для сем'яў палітвязняў з Дмітра Дашкевіча, Міколы Статкевіча і Паўла Северынца. Нездарма кажуць, што ў калядны час здараюцца цуды. Журналістка Белсату Любоў Лунёва апісвае гісторыю, якая днямі адбылася са спадарняй Нінай. Еду учора на аўтобусе нумар 100 у бок плошчы Незалежнасці. Недзе ў раёне Кастрычніцкай плошчы заўважыла, што на мяне глядзіць жанчына сярэдняга ўзросту. Сустрэліся вачыма, і яна: «Вы Ніна Багінская?» Так радая вас пабачыць, дзякуй вам за ўсё, беражыце сябе. Яна праціснулася да выхаду і, выходзячы, нешта сунула мне ў руку. Я гляджу, а гэта 100-рублёвая купюра. Я толькі паспела ёй сказаць: «Вы што, мне не трэба ніякіх грошай», а тут і дзверы зачыніліся, і я засталася з гэтай купюрай. Ай, неяк няёмка, ну што гэта такое? Светлая гісторыя, правда?
Праз тыдзень свае народзіны за кратамі адзначыць палітвязень Дмітрый Кракасевіч. Яго затрымалі ў Менску ў кастрычніку 21-га паводле крымінальнай справы, распачатай за каментары ў інтэрнэце пасля гібелі супрацоўніка КДБ Дмітрыя Федасюка і айцішніка Андрэя Зельцера. Абвінаваціўшы ў распальванні варажнечы і абразе прадстаўніка ўлады, Дмітрыя Кракасевіча пакаралі 2 гадамі калоніі. Падтрымаць героя нашай рубрыкі «Жыве», як і іншых палітвязняў, можна лістом. Напярэдадні свята ў беларускай інтэрнэт-прасторы загучала дыскусія наконт вызвалення палітвязняў. Былі прэтэнзіі адносна таго, што дэмакратычныя сілы і асабіста Святлана Ціханаўская не робяць нічога або робяць недастаткова дзеля таго, каб людзі хутчэй выходзілі на волю. Да гэтай дыскусіі далучыўся і дыпламат, былы часовы павераны Беларусі ў Швейцарыі Павел Мацукевіч. У сваім тэлеграм-канале ён напісаў артыкул пад назвай «Ратаванне тапельцаў. Справа рук самых тапельцаў». Мы запрасілі спадара Паўла ў эфір, ён напісаў нам, што ў яго не атрымаецца далучыцца. На пытанні, якія гучаць у гэтым тэксце, пагадзіўся адказваць Валерый Кавалеўскі, прадстаўнік па замежных справах у аб'яднаным пераходным кабінеце Беларусі. Добрый вечар, спадар Валерый. Добрый вечар, спадар Ігор. У артыкуле вельмі шмат тэзісаў, але я выбраў тыя, якія датычаць вашай менавіта працы кабінету і офісу Святланы Ціханаўскай, каб вы маглі не толькі сваё меркаванне выказаць, але канкрэтна пацвердзіць ці зняпраўдзіць пэўныя тэзісы Паўла Мацукевіча. Давайте першы тэзіс такі паслухаем з вами разам, а пазней я вам задам пытанне. Аб'ектыўна, кабінет па-за гульнёй пра ўвядзенне ці адмену санкцыяў, вызвалення людзей, але можа спрыяць або тармазіць адпаведныя працэсы. Пакуль тармозіць, бо ў кантактах з заходнімі лідарамі, ад якіх можа залежаць старт перагаворнага працэсу, абстаўляе яго сваімі умовамі, у прыватнасці сваім абавязковым удзелам у іх. Спадар Валерый, вось вы сапраўды тармозіце працэсы па вызваленні палітвязняў у размовах з нейкімі заходнімі палітыкамі, вось як гэта сцвярджае спадар Мацукевіч? Ну, ведаеце, калі я не памыляюся, то тут змяшаныя абсолютно дзве розныя задачы. Санкцыйны ціск і перамовы — это все ж таки розныя задачы. Санкцыі — это сапраўды важны інструмент і, трэба сказаць, вельмі папулярны інструмент на захадзе, таму што, ну, як бы, а што яшчэ можна зрабіць, каб паўплываць на паводзіны, на дзеянні тых ці іншых аўтарытарных лідараў. То бок, в этом сэнсе, конечно, мы шмат рабілі і будем шмат рабіць, але таксама і адзначаем, што самыя жорсткія санкцыі захадам уводзіліся тады, калі закраналіся наўпрост менавіта іх нацыянальныя інтарэсы. Гэта калі быў захоплены самалёт Ryanair, гэта калі быў арганізаваны міграцыйны крызіс, гэта калі пачалася вайна супраць Украіны, і Лукашенко ў гэтым узяў удзел. І калі мы кажам пра тое, каб здымаць гэтыя санкцыі ці не здымаць іх, то тут трэба думаць пра тое, а ці вырашаны тыя праблемы, праз якія былі ўведзеныя гэтыя самыя санкцыі. Калі ж казаць пра перамовы, пра вызваленне палітзняволеных, то мы ў гэтых пытаннях займалі досыць актыўную пазіцыю заўсёды і будзем яе займаць. Але трэба разумець, што вызваленне палітвязняў не з'яўляецца вырашэннем палітычнага крызісу ў Беларусі, палітычнага і гуманітарнага крызісу. Акрамя таго, што трэба вызваліць людзей з турмаў, трэба яшчэ спыніць рэпрэсіі, трэба аднавіць законнасць, трэба аднавіць канстытуцыйныя правы і свабоды ў Беларусі і ўрэшце рэшт прывесці да таго, каб у Беларусі прайшлі выбары. Просто вызваліць палітычных зняволеных на сённяшні дзень — гэта фактычна прызнацца ў паразе, пагадзіцца з тым, што Лукашенко застаецца ва ўладзе. Таму гэтае пытанне павінна разглядацца і мусіць разглядацца ў больш шырокім кантэксце. Што тычыцца працы офіса Святланы Ціханаўскай, напрыклад, у мінулым годзе, даруйце, ўжо ў пазамінулым годзе, у 21-м
годзе мы рабілі вельмі шмат для таго, каб арганізаваць канферэнцыю высокага ўзроўня па вырашэнні палітычнага крызісу ў Беларусі. Яна прайшла ў рэшце рэшт у лістападзе 2021 года ў Вене. І мы туды запрашалі беларускія ўлады. Дакладней, не мы з'яўляліся наўпростымі арганізатарамі, але мы пагадзіліся з тым, што арганізатары могуць туды запрасіць і Расію, і Беларусь, менавіта афіцыйную Беларусь, дзеля таго, каб стварыць прастору для абмеркавання шляхоў вырашэння гэтага крызісу. Мы таксама заўсёды выказваліся за тое, каб краіны, якія хацелі б прыняць удзел у вырашэнні крызіса, каб яны былі медыятарамі такіх намаганняў. Тут прыводзіліся ўжо неаднаразова, называліся краіны, з якімі мы абмяркоўвалі гэтую задачу, гэта і Швейцарыя, гэта і Аўстрыя, і Фінляндыя. І магу запэўніць, што і да сённяшняга дня мы працягваем гэтыя размовы. Мы прыцягваем увагу міжнародных партнёраў да гэтай праблемы і заклікаем іх, заахвочым да таго, каб яны займалі больш актыўную пазіцыю ў правядзенні перамоваў. Гаспадар Валерый, вы апісалі, што вы робіце і чым займаецеся, но не прагучала канкрэтны адказ на пытанне. Просто скажыце так ці не, вы тармозіце гэтыя працэсы ці не тармозіце? Як вы лічыце? Просто адным словом, не тармозіце. Дзякуй вялікі, бо гэта выразна не прагучала, я хацеў, каб гэта было. Дарэчы, у гэтым артыкуле, у тэксце спадар Мацукевіч, ён як бы сам, нават сам кажа, што трэба раздзяляць вызваленне палітвязняў, ён аддзяляе ад санкцыяў. Ён кажа, што для Лукашэнкі санкцыйная палітыка і вызваленне палітвязняў гэта як бы не адно і тое ж, але мы да гэтага зараз дойдзем. Вось у сваіх далейшых тэзісах ён спадар Мацукевіч дадае, што рэжым не бачыць дэмакратычную апазіцыю за адным перамоўным сталом, а палітыкі заходнія, калі кантактуюць з рэжымам Лукашэнкі, а такія кантакты здараюцца, яны не пытаюцца ў дэмакратычных сілаў ці дазволу, там можна нам размаўляць з Лукашэнкам ці не. Так было ў выпадку званка дзяржсакратара ЗША Пампея, пасля чаго вызвалілі Віталя Шклярава, ці прэзідэнта Ізраілю, які званіў таксама Лукашэнку, пасля чаго вызвалілі палітвязня з ізраільскім грамадзянствам. Ну і хіба найбольш вядомы выпадак, калі на свабоду выйшла Наталя Хэршэ, калі ў Беларусь прыехаў амбасадар новы швейцарскі, уручыў даверчыя граматы, і была вызваленая таксама адна з палітвязняў. І вось Павел Мацукевіч прыходзіць да высновы, давайте паслухаем другую ягоную выснову. Пытанне вызвалення людзей з турмаў не абавязкова звязанае з пытаннем санкцыяў. Падкрэслю, не абавязкова. Для рэжыму на гэтым этапе прызнанне можа быць важнейшым за санкцыі, таму што санкцыі ён нібыта навучыўся абыходзіць. З санкцыйнымі рэстрыкцыямі наўпрост звязаныя іншыя, больш глобальныя працэсы. Напрыклад, нармалізацыя адносінаў з Захадам і зніжэнне эканамічнай залежнасці ад Расіі, як вынік гэтай нармалізацыі. Можа, сапраўды вызваленне палітвязняў гэта такая простая справа, не трэба размаўляць пра санкцыі, не трэба здымаць з Лукашэнкі санкцыі, дастаткова нейкае сімвалічнае прызнанне яго, гэта ж нічога не каштуе. Ну, пытанне не прызнання Лукашэнка ці яго прызнання, яно насамрэч прынцыповае для беларусаў, бо менавіта беларусы першымі сказалі, што яны не прызнаюць Лукашэнку легітымным прэзідэнтам. Таму, калі тут спадар Мацкевіч выказваецца менавіта ў такім ключы, то яму трэба спытацца і беларусаў, ці згодны яны з тым, што Лукашенко заслугоўвае прызнання легітымнасці яго як прэзідэнта, пасля таго, што ён зрабіў, па-першае, пасля таго, як былі сфальсіфікаваныя выбары, ну і па-другое, якія злачынствы былі зробленыя пасля таго, каб ён мог захаваць сваю ўладу. Таму гэта зусім не сімвалічнае пытанне, гэта пытанне прынцыповае на сённяшні дзень для беларускага народа. Таксама у гэтым жа тэксце Мацукевіч сцвярджае, што каманда Ціханаўскай маніпулюе паняццем, называючы перамоўны працэс па вызваленні палітвязняў гандлем, што офіс і каманда Ціханаўскай ставіць пытанне такім чынам: вы што, хочаце пачаць гандаль людзьмі? І ён сцвярджае, што гэта пэўная маніпуляцыя. Пры гэтым таксама прыводзіць такі прыклад, што Украіна нават у часе, калі вядзе вайну з Расіяй, дамаўляецца з Пуціным пра вызваленне ваеннапалонных. Ці можна было параўнаць гэтыя дзве справы, вызваленне палітвязняў і ваеннапалонных, якая розніца паміж імі? І калі розніцы няма, то чаму б не весці нейкія перамовы з Лукашэнкам, каб вызваляць гэтых людзей?
ну сапраўды параўнанне мне здаецца недарэчнае, таму што вайна, дзе ваююць два бакі у ваенных умовах, яна рэгулюецца зусім іншымі нормамі міжнароднага права, і гэта зусім іншае супрацьстаянне. На сённяшні дзень тое, што адбываецца ў Беларусі, фактычна Лукашенко набірае заложнікаў для таго, каб аказваць ціск і на грамадства, каб запужваць гэтае грамадства, каб прымушаць людзей адмаўляцца ад сваіх патрабаванняў да палітычных зменаў. Таму ўсё ж такі я б сказаў, што гэтае параўнанне вельмі недарэчнае. Калі казаць пра палітычны дыялог і калі казаць пра то, як мы можам вырашыць гэты крызіс, то я магу запэўніць, это не ўпершыню гаворыцца не толькі мной, але і іншымі прадстаўнікамі офіса Святланы Ціхановскай, цяпер ужо кабінета, што мы настроеныя на тое, каб вырашаць гэты крызіс у Беларусі менавіта праз дыялог. І так мы гатовыя і да кампрамісу. То, як будзе выглядаць гэты кампраміс, гэта складанае пытанне, і гэта ўжо пытанне перамоўнага працэсу. Але калі мы кажам пра гандаль палітычнымі зняволенымі, то мы гаворым пра тое, што адбывалася ў мінулым, як выглядалі такія практыкі у папярэднія палітычныя крызісы. Гэта не першы раз, калі Лукашенко набірае палітычных зняволеных, і якімі пасля карыстаецца як фішкамі для гандлю, для таго, каб здымаць пэўныя санкцыйныя захады супраць сябе ці дамагацца палітычнае прызнанне. У гэтае пытанне ёсць сур'ёзная гісторыя. Яна пацверджана дакументальна. Мы ўсе памятаем гэтыя прыклады, як выходзілі на волю палітычныя зняволеныя ў мінулыя гады. І, па-першае, тое, што яны выходзілі фактычна без удзелу грамадзянскай супольнасці ці палітычных сіл Беларусі, то бок Захад мог браць на сябе функцыю перагаворшчыка і дамагацца гэтага, але разам з тым, калі Захад ішоў на нейкія саступкі, то ішоў без уліку інтарэсаў беларускага грамадства. І што мы бачылі ў папярэднія перыяды ад гэтага, тое, што Лукашенко пасля кожнага такога крызіса, пасля кожнага абмену палітычнымі зняволенымі на санкцыі, ён станавіўся яшчэ мацнейшым. І рэжым станавіўся мацнейшым, яшчэ больш прарасійскім, яшчэ больш антыбеларускім, яшчэ больш антыдэмакратычным. Таму, калі мы гаворым пра гандаль палітычнымі зняволенымі, то мы гаворым менавіта пра тыя прыклады ў мінулым. Ну, вы фактычна адказалі на маё наступнае пытанне, таму што ў гэтым тэксце таксама гучыць гэты тэзіс, які мы ведаем. Ёсць два тэзісы. Адзін жорсткія санкцыі і ціск, другі тэзіс Лукашенко патрэбнае поле для манеўру, і калі Захад закрывае дзверы, то Лукашенко застаецца для Лукашэнкі толькі Крэмль. Павел Мацукевіч піша ў сваім артыкуле, што вось гэтыя размовы Лукашэнкі сённяшнія пра тое, што вось у нас ёсць пагроза незалежнасці, пагроза суверэнітэту, што гэта ён пасылае сігнал, маўляў, Захаду, давайте размаўляць, дайце мне неяк, дапамажыце мне не упасці канчаткова ў рукі Крамля. І тут гэтае пытанне паўстае, што лепш, Беларусь з дыктатурай Лукашэнкі, але незалежная, ці залежная Беларусь ад Расіі цалкам, але можа ўжо без дыктатара Лукашэнкі. Ну, мы бачым ужо 28 гадоў Беларусь пад дыктатарам Лукашэнкам, які ніколі не быў ні прадэмакратычным, ні празаходнім лідарам. Ён заўсёды быў аўтарытарным, заўсёды быў прамаскоўскім. І гэта прамаскоўскасць, гэта не толькі пытанне нашай эканамічнай сістэмы, мадэлі, ці нават дэмакратычнай, гэта і пытанне нашай нацыянальнай ідэнтычнасці. Гэта пытанне таго, ці захаваецца наша нацыя і наша дзяржава ўвогуле. Лукашенко заўсёды ішоў менавіта ў тым кірунку, і ніколі яго не трэба было падштурхоўваць у той кірунак дзеля таго, каб ён заключаў нейкія новыя пагадненні аб збліжэнні. На сённяшні дзень ён ужо страціў значную частку свайго суверэнітэта, і тое, што Беларусь з'яўляецца ўдзельніцай вайны супраць Украіны, гэта самы такі яскравы тэстамент таму, што Беларусь згубіла сваю прывязку да нацыянальных інтарэсаў. На сённяшні дзень усе рашэнні, якія прымаюцца тут, яны прымаюцца менавіта так, як гэта хоча Крэмль. Спадар Валерый, давайте паслухаем апошні вось адзін з тэзісаў Паўла Мацукевіча. Я вам задам зноў пытанне пасля яго.
Стаўка на пагаршэнне сітуацыі ў рассіі, паразу ў вайне і гэтак далей, і як вынік гэтага пазбаўлення Менску расейскага падтрымання можа не спрацаваць або расцягнуцца на дзесяцігоддзе. Як не спрацавала наіўная стаўка да вайны на тое, што санкцыі супраць Беларусі зробяць падтрыманне рэжыму для Крамля залішне дарагім, і ён адмовіцца ад таксічнага актыву. Не адмовіўся і не збіраўся адмаўляцца, што было зразумела па досведзе санкцыйнага Крыму. Ну вось, я думаю, што пачулі гэта. Галоўная ідэя такая, што стаўка на тое, што вайна ва ўкраіне і перамога, імаверна, ўкраіны можа не спрацаваць. Калі казаць пра гэты тэзіс, на што сёння кабінет, на што сёння каманда Святланы Ціханаўскай робіць якраз стаўку? Якія працэсы ўнутры ці звонку Беларусі могуць прывесці да вызвалення палітвязняў і да змены сітуацыі? Ну, тут наперш я пагаджуся з тым, што сказаў спадар Мацукевіч, што санкцыі не спрацавалі, але таксама мы гаворым і пра тое, што тая дапамога, якую атрымаў Лукашенка ад Пуціна, тады, калі яму было патрэбна, і да гэтага часу атрымлівае непараўнальна большае з тым, колькі атрымала грамадзянская супольнасць і дэмакратычныя сілы, беларускі народ ад краін захаду ў гэтым супрацьстаянні. Таму, на вялікі жаль, тыя захады, якія былі зроблены нашымі партнёрамі ў падтрымку рэвалюцыі беларускай, яны былі абсолютна недастатковымі, яны былі вельмі павольнымі, вельмі зацягнутымі і неадэкватнымі таму, якую дапамогу атрымліваў Лукашенка ад дыктатара Пуціна, які, канешне ж, быў зацікаўлены ў тым, каб умацаваць вось гэтую залежнасць паміж Мінскам і Масквой. Калі казаць пра нашы намаганні, то, канешне, мы улічваем кантэкст вайны, якая вельмі шмат што памяняла і працягвае мяняць. Гэта і ўспрыняцце беларусаў міжнароднай супольнасцю. На сённяшні дзень вельмі шмат галасоў мы чуем пра тое, што беларусы саўдзельнікі ў гэтай агрэсіі, што беларусы не робяць дастаткова для таго, каб дапамагчы ўкраіне ці спыніць удзел Беларусі ў гэтай вайне. Мы разумеем, што ад таго, які будзе вынік у гэтым супрацьстаянні, калі і як пераможа Украіне, мы верым у тое, што будзе перамога Украіны, але у гэтага могуць быць таксама розныя формы, і гэта можа адбыцца на наступным тыдні, а гэта можа адбыцца і праз 3 гады. І мы разумеем, што гэта таксама будзе вызначаць. Гэта тыя сілы, якія значна большыя за тое, што знаходзіцца ў нашым інструментарыі. І на сённяшні дзень гэта такая кропка прыцягнення увагі і энергіі вельмі многіх сіл у свеце да тое, што будзе вызначаць будучае і наша рэгіёна, але таксама і глобальнай палітыкі. Таму, канешне, мы арыентуемся на тое, што будзе адбывацца там. І мы ні ў якім разе не павінны разглядаць гэта як вырашэнне для нашых праблем. Тут я пагаджуся таксама, што гэта выключна ад нас, ад беларусаў будзе залежыць, як даруйце, як будзе вырашацца крызіс у Беларусі. І найперш мы гаворым пра нашы намаганні ў самой Беларусі. Тое, як беларусы будуць змагацца з гэтым рэжымам. Вельмі складаная задача, вельмі небяспечная. Ужо вельмі шмат стратаў было панесена за гэтыя 2,5 гады. Мы хацелі б захаваць сваіх людзей для таго, каб мы разам маглі будаваць будучыню, для таго, каб людзі не з'язджалі з краіны, каб не апынуліся ў турмах. І тут непазбежна мы прыходзім да высновы пра тое, што міжнародная падтрымка крайне важная для Беларусі і для дэмакратычных сіл, і для грамадзянскай супольнасці, і для беларусаў, якія па-ранейшаму жывуць у нашай краіне, хаця б дзеля таго, каб захоўваць мабільнасць, хаця б дзеля таго, каб не дапускаць вось гэтай неправільна, несправядліва ўспрыняцце беларусаў як нібыта краіны-агрэсара, якія асэнсавана пайшлі вайной супраць блізкага для нас народа. То бок стаўка фактычна не на нейкія вонкавыя падзеі, я так правильно разумею, а на беларусаў, на іх актыўнасць. Гэта, канешне, будзе камбінацыя. Прабачце, я просто хацеў так пачуць, так, не камбінацыя. Я зразумеў, прабачце, гэта было удакладняючае просто пытанне, вельмі кароткае, у нас, на жаль, скончваецца час. Дзякую вам вялікі за гэтыя адказы, дзякую за тое, што прыйшлі ў эфір, у адрозненні ад спадара Паўла знайшлі для нас час. Валерый Кавалеўскі, прадстаўнік па міжнародных справах у аб'яднаным пераходным кабінеце, быў маім суразмоўцам. Добрага вам вечара. Добрый вечер.
А мы працягваем наш эфір і працягнем тэмай закрытых межаў і мабілізацыі ў Беларусі. Таксама паразмаўляем пра беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне. Мы ўжо ў нашым эфіры крышачку закраналі гэтыя тэмы з украінскім экспертам. А цяпер з намі на сувязі Сергей Бульба, заснавальнік Белага легіёну. Добры вечар, спадар Сергей. Ці чуваць добра? Вітаю вас, добрый вечер. Спадар Сергей, як вы ставіцеся да інфармацыі пра тое, што праз 3 дні у Беларусі, у Расіі будуць закрытыя межы, пачнецца мабілізацыя. На жаль, украінскія чыноўнікі не ўдакладняюць, ці пачнецца мабілізацыя ў Расіі і ў Беларусі, ці толькі ў Расіі. Вось. Але якую на гэты конт інфармацыю маеце вы? Ну, вы ведаеце, давайте разглядаць усе эти заявы, в прынцыпе, украінскіх чыноўнікаў через прызму інфармацыйнай войны. Есть такі тэрмін ИПСО, інфармацыйна-псіхалагічная спецаперацыя, то, ну, натуральна, Украіна праводзіць сваю лінію і закідвае той наратыў, які хоча, каб усур'ёз успрынялі, фактычна спадзяючыся, магчыма, нават, як бы так, падштурхнуць беларускае грамадства і расійскае грамадства да больш нейкіх рашучых дзеянняў супраць сваіх таранаў. Разумееце? Я не маю пацвярджэння этой інфармацыі. Одно слово, як бы вот сёння з хлопцамі, з беларусамі пагаварыў, яны гавораць, што пасля 15 числа нешта будзе вядома, зразумела. Пакуль што до 15-го ніхто нічога такога надзвычайнага не чакае. Але чуткі нейкія ў Беларусі ўсё роўна ходзяць, так? Чуткі натуральныя, дык яно ж заўсёды, вы ж разумееце, што ну, чуткамі зямля поўніцца, як бы, да, конечно, нехта гаворыць адно, нехта другое. Як бы так, беларускія ўлады со сваім этим наратывам про то, что Захад на нас нападзе, дайшло до того, что ну, вот, офицеры беларусы, якія ну, заўсёды былі адэкватнымі, зараз гавораць про то, что ты ж глядзі, вот там вот на мяжы з Польшай стаіць 200-тысячное войска, яны готовы перайсці, захапіць Беларусь. Я кажу, ну вы ж разумееце, что этого войска не было б, калі б не было расійскай агрэсіі. Ну да, мы разумеем, але ж ну, вот зараз яны ёсць, і неяк ж яны яго скарыстаюць. То бок, разумееце, вот этот наратыў, запущены Россией про то, что на Беларусь нападзе НАТО, то, в принципе, он вот настолько уже проживается в белорусских мозгах, что яго выкранить уже тяжко будет. Давайте з вами разом паслухаем яшчэ адно з выказванняў Александра Азарова, прадстаўніка па вяртанні правапарадку ў Беларусі ў аб'яднаным пераходным кабінеце, і працягнем пасля гэтага нашу размову. Я думаю, што войска пойдзе, Лукашенко аддасць загад, толькі пытанне калі. Пакуль не відаць у бліжэйшы час, каб ён мог адправіць войска. Пакуль яшчэ не падрыхтаваныя беларускія войскі і расійскія не прыехалі, каб наступаць на Украіну. Ось, але мы лічым, што ён ужо згадзіўся з Пуціным, пытанне толькі калі. Спадар Сергей, як вы ставіцеся да выказвання, ось днямі прагучала яно, вайсковага злачынцы палкоўніка Ігора Гіркіна. Ён сказаў пра тое, што, ну, ён вядомы, як Стралкоў яшчэ. Ён сказаў пра тое, што Беларусь у 2023 годзе адназначна будзе уцягнутая ў вайну. Нават калі Лукашенко не ўвядзе войскі, то украінцы заатакуюць Беларусь у 2023 годзе. Ну, Гіркін часам цікавыя рэчы гаворыць. Ён недавно нават быў абазваў, што беларусы, якія воююць за Украіну, ён кажа спачатку беларусы, а потым не, якія ж это беларусы, это ж літвіны. То бок ён раздзяляе, разумееце. Ну і часам ён рэчы агучвае, якія, ну, явная расійская прапаганда не адважваецца называць. Таму як бы так важна, да, ведаць, што і з таго боку гаворыць. В прынцыпе, ён мае рацыю, таму што вот та інфармацыя, якая ідзе па прыезду Пуціна ў Мінск. Во-первых, все сам приезд Путина в Минск, и он, как бы так, примушает задуматься, что не все у них так гладко. И Путин адчувае внутренно, что Лукашенко начал сомневаться у правильности того выбора, когда он зрабіў его на користь Путина. Тому он особисто, как бы, приперся, что называется. С тех размоваў, якія, ну, как бы так, мы маем, как бы так, ускосную інфармацыю, не абмяркоўваюцца, яны не разглядаюць беларускае войска менавіта як з вайсковага пункту гледжання як значную дапамогу, але ж выйти сухімі яны беларусам таксама не хочуць даць. Чаму яны, як бы так, Расія заяўляе пра тое, што палітычна трэба будзе ўсё роўна беларусаў замордзаць,
і беларусаў хутчэй за ўсё паспрабуюць загнаць на ўжо акупаваную тэрыторыю. То бок не запускаць нашых у атаку, дзе нашыя змогуць у тым ліку здацца ў палоны і перайсці на бок украінцаў, а менавіта як бы так завесці наших под контролем русакоў і в атачэнні русакоў, напрыклад, на Донеччыну ці на Луганшчыну. Самое галоўнае, каб іх па тэлевізоры можна было паказваць, это самае, што вот глядзіце, братушкі з намі. То бок палітычна нас заморзаюць, ёсць такі шанец і вельмі вялікі. Вельмі такія трывожныя рэчы вы кажаце, канешне, але думаю, што мы з вами яшчэ пра гэта будзем размаўляць пазней, калі гэтыя рэчы будуць адбывацца таксама. Скажыце, у вас ёсць інфармацыя пра тое, як зараз справы ў беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне? Бо была інфармацыя, што апошні дзень перад Новым годам, то бок 31 снежня, яны штурмавалі нейкія пазіцыі, у іх былі нават параненыя і кантужаныя сярод каліноўцаў. Вы ведаеце нешта больш падрабязна пра гэта? Ведаю больш стратэгічна, як кажа сябар, дарэчы, зямляк наш адтуль з-пад Бахмута да легіянер. Ён гаворыць, там это вам, кажа, здалёку відаць, як ідзе вайна, а нам з акопу, кажа, не дужа што відаць. Я тут бачу гарызонт перад сабой і ўсё. Стратэгічна мы, кажа, не маем як столькі інфармацыі, як разумець, што адбываецца. Стратэгічна што адбываецца? Стратэгічна ідзе барацьба паміж тым самым уладальнікам ЧВК, уладальнікам ЧВК, з Міністэрствам абароны Расіі. Яны зараз канкуруюць, хто зараз найбольш эфектыўны. ЧВК «Вагнер», як бы ягоны уладальнік, ён стараецца даказаць Пуціну, што ягоная структура значна больш эфектыўная. Вот ён учапіўся в гэты Бахмут, ён яго хоча ўзяць і прыпаднесці Пуціну. Да. З другого боку, Украіна сама, як бы так, хоча паказаць яшчэ адзін Сталінград умоўны, як яны паміж сабой называюць, што Украіна здольная трымаць сваю тэрыторыю і нават здольная пераходзіць в атаку. Як бы так прынялі, у тым ліку і беларусы былі задзейнічаны пад Бахмутам, прынялі спробу як бы так пасунуць лінію фронта, але ж русакі зараз адкацілі наших назад не ўсё так прыгожа. Больш таго, глядзіце, гэты кіраўнік ЧВК Прыгожин, ён же ж як бы так, я так разумею, чалавек без прынцыпаў. Ён прымяняе як бы такую абсалютна людажэрскую тактыку. Яны гоняць сваіх гэтых ЧВКшнікаў, яны гоняць пад артылерыйскім абстрэлам. То бок расійская арта пачынае работаць, абстрэльвае пазіцыі украінцаў, і пад у гэты же час ідуць расійская пехота, ідзе ў наступ. Там трэба разумець, што яны спачатку загналі цяжка хворых усіх тых, што яны паназбіралі ў турмах. Но я так разумею, што яны іх ужо прыходзівалі. Украінцы пагавораюць пра тое, што каля 20 тысяч утылізавана ўжо этих зэкаў. Далей, значыцца, Прыгожин пачаў прымяняць як бы так другую тактыку. Спачатку ідуць вот гэтыя хворыя вагнероўцы, за імі другім эшалонам ідуць это самае мобікі. Оказывается, мобікі, я подозревал, что калі яны прымусам, калі іх прымусілі гвалтам як бы ісці на эту вайну, то яны мусяць самі глядзець, куды які бок уцячы. Не, калі мобікам даверылі як бы так задачу якраз сачыць за этымі зэкамі, как зэкі не разбегаліся, то яны з задавальненнем выконваюць функцію заградотрада. Але ж это яшчэ не ўсё, ззаду за імі ідзе ЧВК Вагнер, як бы старая правераная, да. И это уже як бы кладуть и одних, и других мобиков, и этих вагнеровцев, да, яких набрали яны хворых по больничках у ЧВК Вагнер, яны этих так само кладуть. То бок там сапраўдная нейкая мясорубка, разумееце. І ў гэтым усім, на жаль, і нашыя беларусы, нашыя каліноўцы таксама удзельнічаюць. Але добра, што ўсе жывыя Новы год сустрэлі, мы бачылі, я думаю, што нашы гледачы таксама паказвалі гэтае відэа, як сустракалі каліноўцы Новы год. Дзякуй вялікі вам, спадар Сергей, за гэтую размову. Сергей Бульба, заснавальнік Белага легіёну, быў з намі на сувязі. А мы працягваем.
2022 дакладна ўвайшоў у гісторыю як адзін з найскладанейшых у нашым тысячагоддзі. І тым не менш, было ў ім нямала яскравых і файных падзеяў. Так, напрыклад, 15 гадоў існавання адзначыў наш тэлеканал. Гадавая справаздача у матэрыяле Насты Печаньковай. Алімпійскія гульні Еўрабачанне 70-годдзя каралевы Элізабет. Гэтак летась у снежні СМІ уяўлялі сабе асноўныя падзеі 2022-го. Мягка кажучы, не ўсё спраўдзілася. Год быў багатым на неспадзяванкі, трагічныя і нечаканыя падзеі. І вось толькі частка з іх. З гледзяшча СМІ год распачаўся з пратэсту ў Казахстане пасля раптоўнага падвышэння цэну на звадкаваны газ. Пасля жорсткіх затрыманняў і сутычак з паліцыяй прагучалі палітычныя патрабаванні. Адстаўка ўраду і сыход з палітыкі былога прэзідэнта краіны Нурсултана Назарбаева. Можна сказаць, што апошняга патрабавання пратэстоўцы дамагліся, аднак заплацілі высокую цану. Толькі паводле афіцыйных падлікаў загінулі 225 асобаў, каля 4,5 тысяч пацярпелі. 24-е месца заняла Беларусь на зімовай алімпіядзе ў Пекіне. Гэта стала найгоршым вынікам за ўсю гісторыю удзелу краіны ў спаборніцтвах. Срэбра прынеслі біятланіст Антон Смольскі і фрыстайлістка Ганна Гуськова. А вось на чэмпіянат свету па футболе беларуская каманда увогуле не трапіла, чым раззлавала Александра Лукашенку. Идет чемпионат мира. Я что-то, Сергей Михайлович, не заметил там наших футболистов. Или я просто плохо наблюдаю. Состояние этого вида спорта, как и многих других, в ужасающем положении. У фінал чэмпіянату выйшлі каманды Францыі і Аргентыны. У выніку каманда Льёнеля Мессі сталася наймацнейшай. 24 лютага 2022 увойдзе ў гісторыю як дзень вялікай ганьбы для Расіі і гераізму украінскага народу. Ракетныя ўдары, бамбаванне, паўнамаштабнае ўварванне пачалося а 5-й раніцы. Сёння раніцаю прэзідэнт Путін агалосіў правядзенне спецыяльнай ваеннай аперацыі на Донбасе. Расія ажыццявіла ўдары па нашай ваеннай інфраструктуры. Мы ўводзім ваеннае становішча на ўсёй тэрыторыі нашай дзяржавы. Дагэтуль ніводная з мэтаў расійскага ўварвання не выкананая. У верасні пасля шэрагу паразу на фронте Путін абвяшчае мабілізацыю, а ў кастрычніку анексуе так званая ДНР, ЛНР, часткі Херсонскай и Запорожской областей. Уверен, что Федеральное собрание поддержит конституционные законы о принятии и образовании в России 4 новых регионов. 4 новых субъектов Российской Федерации. Потому что это воля миллионов людей. Паводле АН з пачатку расійскага ўварвання загінулі не менш чым 6700 мірных украінцаў, параненыя больш за 10 тысяч. Амаль цалкам знішчаныя Марыуполь, Волноваха, Ізюм, Папасная, Рубежная ды Северодонецк. З першых дзён вайны на баку Украіны ваявалі і беларускія добраахвотнікі. Беларускія байцы прымалі ўдзел у баях пад Бучай, баранілі Северодонецк. Тады з-пад Лісічанску не вярнуліся 6 каліноўцаў. За гэты час загінулі прынамсі 17 беларусаў, якія змагаліся за Украіну. Мы заклали подмурок под будущее национальное войско в Беларуси. И, безумовно, для нас это самая значная подея, потому что мы ведаем про мары наших побратимов, в тым ліку, які, на жаль, не дожили до сённяшняго часу. Вот, была менавіта збудавання беларускай адзінкі вайсковай. Беларусь увайшла ў топ-5 краінаў паводле колькасці зняволеных журналістаў. За кратамі дагэтуль застаюцца прынамсі 33 нашыя калегі. Сярод іх працаўнікі Белсату. Так, 5 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму прысудзілі філосафу Уладзіміру Мацкевічу. Паўторна абвінавацілі на гэты раз у здрадзе дзяржаве Кацярыну Андрэеву. Агулам яе асудзілі на 8 гадоў і 3 месяцы калоніі. У верасні на волю выйшла Дар'я Чульцова. Яна цалкам адбыла свой тэрмін. 22 год для меня стал значным у тым, что я наконец выйшла з-за кратаў і тое, што я зараз у бяспецы. Гэта станоўчы момант, адмоўны момант, тое, што зараз працягваюцца рэпрэсіі ў Беларусі, тое, што палітвязні працягваюць сядзець у турмах, і тое, што зараз ва ўкраіне вайна, гэта вельмі цяжкі год. Паспела адзначыць 70-ю гадавіну на троне і памерла на 97-м годзе жыцця каралева Вялікай Брытаніі Элізабет II. Пасля перыяду жалобы аб'яднанае каралеўства узначаліў былы прынц Валійскі Чарльз.
У верасні Іран ахапілі найбуйнейшыя пратэсты ў гэтым стагоддзі. У сутыкненнях з сілавікамі загінулі прынамсі 200 асобаў. Двух удзельнікаў пратэсту 23-гадовага Максена Шекары і Маджидразу Рахнаварда прызналі вінаватым у варожасці супраць Бога і публічна павесілі. Іскрою, што распаліла народнае нездавальненне, стала забойства 22-гадовай Максы Аміні. Дзяўчыну затрымала гэтак званая паліцыя нороваў за, маўляў, няправільна надзеты хіджаб. Яна загінула ў пастарунку. Падчас пратэсту іранскія жанчыны спальвалі хіджабы і зразалі валасы на знак салідарнасці з Аміні. Першы беларускі лаўрэат Нобелевскай прэміі міру, праваабаронца Алесь Бяляцкі. За свайго зняволенага мужа ўзнагароду атрымала Наталя Пінчук. Менавіта з ейных вуснаў упершыню ў гісторыі Нобелевская прэмія прагучала па-беларуску. А 10 снежня мне хочацца паўтарыць для ўсіх. Не бойцеся. Гэта тое, што сказаў у 80-е папа Ян Павел II, калі прыехаў у камуністычную Польшу. Больш ён нічога тады не сказаў, але хапіла. Я веру, бо ведаю. Пасля зімы наступае вясна. Свабоду беларускаму народу. Свабоду весне. Жыве Беларусь! Ну, вось у матэрыяле спадарня Наталя толькі што казала пра аднаго папу, а ў Ватыкане аддаюць даніну пашаны памерламу папе Бенедыкту XVI. Цела былога пантыфіка выстаўленае для развітання ў базіліцы святога Пятра. Каб трапіць туды, людзі чакаюць у чарзе па некалькі гадзінаў. Пахаванне папы Бенедыкта XVI адбудзецца 5 студзеня. Папа Бенедыкт быў добрым папам ва ўсіх сэнсах. Ягонае рашэнне сысці ў адстаўку было слушным у той час. Гэта быў выбар, зроблены дзеля Бога, і ў касцёле былі тады патрэбныя вялікія змены. Гэта моцнае ўзрушэнне, ён быў вялікім папам, ён быў значнай фігурай і з тэалагічнага пункту гледжання меў уплыў на касцёл. Ягоная адстаўка вельмі моцна паўплывала на мяне, а цяпер, калі я бачу яго такім, я адчуваю, што эпоха скончылася. Вельмі кранальны момант. Ён быў цудоўным папам. Ён мог патлумачыць біблейскія пытанні веры, а таксама традыцыйнае вучэнне касцёлу. Прынамсі так я буду яго памятаць. Гэта была падзея, якая сабрала так шмат людзей разам. Мы былі там, каб засведчыць рэлігійнасць і веру, якія аб'ядналі ўсіх нас. Я ніколі раней не бачыла папу так блізка. Мы ўсе былі там дзеля гэтага. Сапраўды моцныя эмоцыі. Асобу папы эмерыта Бенедыкта XVI абмяркуем з журналістам Дмітрыем Гурневічам. Добрый вечар. Добрый вечар. Зміцер, прачытаў сёння ў цябе ў Фейсбуку, нават не ведаў пра гэтую гісторыю. У 2006 годзе ты быў на імшы, якую служыў папа рымскі, тады ён быў папам Бенедыкт XVI, і ты чытаў малітву па-беларуску перад 100 000 вернікаў. Што гэта была за падзея, як это апынулася, што вось беларуская мова там гучала? Так, гэта быў першы візіт папы рымскага Бенедыкта XVI у Польшу, і сярод іншага ён наведаў сталіцу Варшаву. Там ёсць такая плошча Пілсудскага, гэта такі адпаведнік плошчы незалежнасці ў Менску, і там адбылася імша для ўсіх жадаючых. Здесь сталіцы там прыязджалі людзі з розных краін, у тым ліку была дэлегацыя вялікай з Беларусі, каталікоў не толькі. І мяне папрасілі прадстаўнікі каталіцкага касцёла прачытаць малітву па-беларуску, бо ў імшы ў набажэнстве ёсць такая частка, калі людзі моляцца
называется «Молитва верных». Выходит некалькі чалавек і па чарзе чытаюць у розных інтэнцыях малітву. І мне, як беларусу, прапанавалі тады маліцца за свабоду. Я просто нагадаю, тады гэта быў 2006 год, травень. Гэта было пасля выбараў 2006 году. Для тых, хто не ведае, гэта тады, калі Александр Міленкевіч балатаваўся ў прэзідэнты, калі была першая плошча, першыя намёты. І вось была малітва, невялікая, складалася з 4 сказаў за грамадзянскія свабоды, за краіны, дзе парушаюцца правы чалавека, каб ніхто не цярпеў ад крыўды. І гэта было вось якраз пасярод гэтай імшы разам, здаецца, з 5 іншымі асобамі, прадстаўнікамі іншых або краін, або, напрыклад, там былі людзі, вайсковец, здаецца, была асоба з абмежаванымі магчымасцямі, ну, розныя, скажем, прадстаўленыя слаі грамадства. Выключная сітуацыя, вельмі цікавы момант у нашай таксама пэўнай гісторыі. Сёння вось мы паказвалі таксама ў нашым выданні «Аб'ектыве» сюжэт пра Бенедыкта XVI, казалі таксама пра ягоную ролю у гісторыі Беларусі, найноўшай гісторыі Беларусі. Як ты ацэньваеш ролю гэтага папы? Ну, увогуле трэба сказаць, што, ну, на маю думку асабістую, пантыфікат Бенедыкта XVI, ён вельмі недооценены, паколькі ён дастаткова кароткі, вось для нас, людзей, которые памятаюць, напрыклад, пантыфікат Яна Паўла II, некалькі дзесяцігоддзяў, і таму мы ацэньваем, што вось быў чалавек і пазней адмовіўся. Я кажу пра Йозефа Ратцingera або папу рымскага Бенедыкта XVI. Але насамрэч гэта быў магутны пантыфікат, таму што менавіта падчас вось гэтага пантыфікату пачалася барацьба з многімі паталогіямі ў каталіцкім касцёле, якая дзесяцігоддзямі замоўчвалася. Перадусім гэта, напрыклад, барацьба з педафіліяй, з тымі святарамі, якія, на жаль, вось толькі грэх дапускалі такі, але і велізарнае злачынства. Менавіта Бенедыкт першы ў гісторыі папа, які пачаў цэнтралізавана з гэтым змагацца. Для беларускага касцёла гэта таксама чалавек, які праводзіў малітоўныя сустрэчы. Вось, напрыклад, быў такі тэлемост у 2007 годзе паміж Ватыканам і Беларусю. Это называўся аружанцовы тэлемост, такі, ну, скажем, прадмет, так, на якім моляцца каталікі. І былі таксама візіты беларускіх іерархаў у Ватыкан, называецца Адлеміна. І просто нагадаю таксама, што першы візіт Лукашэнкі ў заходнюю Еўропу пасля 95-го года, калі на апошні раз быў развязі, это быў Парыж, ён адбыўся ў Ватыкане. Менавіта вось тая так званая лібералізацыя, якая пачалася ў канцы 2010-х, ну, у 2009 годзе ён быў у Ватыкане. І вось з таго часу пачалася так званая лібералізацыя, яна пачалася менавіта з Ватыкану, таму што папа рымскі прыняў Лукашэнку. Ну, канешне, это было немагчыма без згоды ўладаў Італіі, але тым не менш ён быў першым па факце кіраўніком дзяржавы, які сустрэўся з Лукашэнкам. Але Зміцер, пачакай секундачку, давай одну секунду, мы зараз праз секунду працягнем гэтую размову. Я таксама яшчэ задам адносна кантактаў Ватыкану і рэжыму пытанне, але давайте паслухаем яшчэ на секунду, як ацаніў асобу папы Бенедыкта XVI і ягоны ўплыў на Беларусь былы журналіст каталіцкага вестніку Зміцер Лупач. Я лічу, што постаць Бенедыкта XVI мела вялікае для нас значэнне, асабліва яго заслуга ў тым, што менавіта пры ім быў прызначаны папскім нунцыем арцыбіскуп Гуджірочі, які вельмі шмат зрабіў для адраджэння і беларускай культуры, спрыяў, і менавіта Гуджірочі паспрыяў таму, што аднавіўся склад беларускіх біскупаў, не сталі больш маладыя. Папа Бенедыкт быў з тым першым, з кім з Лукашенко сустрэўся ў свой час. Вось, і гэта, магчыма, паспрыяла нейкаму пацяпленню адносін з Захадам. І таксама арцыбіскуп Гуджірочі сустракаўся з беларускімі палітвязнямі, яму дазволілі сустрэцца, і пасля ён распавёў пра гэта папу. Папа быў вельмі ўражаны, і я так думаю, што гэта паспрыяла пасля таму, што многіх палітвязняў або вызвалілі ў хуткім часе, ну, або ім палепшылі ўмовы ўтрымання.
Ну, возьмите, апошняе пытанне якраз, калі можна, коротка, я папрашу, таму што ў нас скончваецца час, пра вось гэты кантакт Ватыкана і рэжыму, ці не быў тады закладзены вось гэты падмурак да вось гэтых адносінаў, якія да сённяшняга дня, можна сказаць, працягваюцца? Менавіта заўсёды Ватыкан у беларускім выпадку быў такім мастом, які даваў магчымасці лібералізацыі для рэжыму Лукашэнкі. Таму што Ватыкану, ў прынцыпе, ягоная такая палітыка, ён ніколі не адмаўляецца прымаць ніякіх кіраўнікоў дзяржаў, ну, калі гэта ўжо, скажам, на той час нейкія людоеды, мовна кажучы. Лукашенко тады яшчэ такім не падаваўся. Сёння, канешне, такі візіт у Ватыкан найхутчэй немагчымы, таму што проста ніхто яму не дасць візу ў Італію. А ў Ватыкан можна трапіць толькі тады, калі ёсць згода італьянскага ўраду. Тым не менш, Ватыкан заўсёды падыходзіць, ну, так мовіць, па-хрысціянску. Ён прымае любога чалавека і з любым чалавекам размаўляе, дае такую магчымасць. Тады вось памятаем усе, як Лукашенко быў, тады, калі ягоны сын Коля, тады яму было 5 гадоў, падарыў, дарэчы, расійскі буквар па-рымскаму. І тады менавіта ўсё пачалося, пасля гэтага пачалі з Лукашенкам сустракацца, пачалася рэалізацыя, з'явіўся Макей неўзабаве і скончылася гэта, ведаем, калі 2 гады таму. Дзіма, дзякуй вялікі за гэтую размову. Дмітрый Гурневіч, журналіст Радыё Свабоды, быў з намі на сувязі. Ну што ж, на гэтым будзем ставіць кропку. Я з вами на гэтым развітваюся. Дзякуй, што застаецеся з намі. Стаўце, калі ласка, гэтаму эфіру падабайку. Добрага вам вечару і да сустрэчы ў эфірах Белсат.